моей творчасці ёсць адзін матэрыял, інтэрв'ю, якім я ганаруся і па сёння, якое і па сёння з'яўляецца патрабаваным. Гэта быў ужо вельмі далёкі 1977 год, і нарэшце мы даведваемся нечакана, што ў Менск на гастролі прыязджае кумір усяго нашага пакалення, наш знакаміты земляк Чэслаў Неман. Я ўжо да гэтага часу бываў у Польшчы, я ўжо прывозіў адтуль кружэлкі, у тым ліку і на так званых рэнтгенаўскіх здымках з яго песнямі «Дзіўны естэн свят», «Не естаś моя», іншымі песнямі. І вось нарэшце ён прыязджае ў Менск. Вось тут у мяне, канешне, пачаўся такі журналісцкі зуд. Па-першае, я хацеў пазнаёміцца з чалавекам, які быў для нашага пакалення, паўтаруся, ідалам, а па-другое, гэта сапраўдная магла быць моя удача. Я позвонил продюсеру Чэслава Немана, и праз некалькі гадзін ён мне перазваніў і адказаў, што Чэслав Неман згодзін даць мне інтэрв'ю. На інтэрв'ю прышло нас двое, я і Вера Савіна. Я не памятаю, для якой газеты яна рабіла, яе інтэрв'ю не выйшла, а маё выйшла ў чырвонай змене. Я гэта не дзіўна. Гэта былі незабыўныя дні. Я правёў з Чэславам Неманам побач з раніцы да вечара. Мы пасябравалі ў часе інтэрв'ю практычна на 3 дні, які ён быў у Менску. Я ездзіў з ім і яго музыкамі ад гатэля да палаца спорта, дзе адбываліся канцэрты. Я ніколі не забуду той канцэрт, калі наэлектрызаваная зала, 6000 чалавек у зале, наэлектрызавана ў такім стане эмацыйным, што зараз адбудзецца, і калі пагасла святло, з'явіліся унікальныя блікі на сцэне, і ён заспяваў свае песні з альбома «Ідэя фікс». Зала ўздрыганулася. Я бачу, як людзі літаральна плакалі. Гэта быў першы прарыў і прарыў да свабоды ўсяго нашага пакалення. Гэта інтэрв'ю па сённяшні дзень запатрабаванае. Бліжэйшым часам, я вось сёння паспяваю яго аддаць, бліжэйшым часам аддам арыгінал у музей Чэслава Немана, які нядаўна адкрыўся дзякуючы энтузіязму маіх калегаў, сяброў майго цэлага пакалення. Гэта сапраўднае інтэрв'ю свабоды.